Прывітанне, сябры! З вами Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Як вы ўжо, напэўна, заўважылі, жнівень у нас праходзіць пад знакам Нарачанскага края. І сённяшняе відэа не стане выключэннем. Сёння мы завіталі ў вёску Канстанцінава, якая знаходзіцца ў некалькіх кіламетрах на захад ад возера Нарач, непадалёку ад вёскі Камарова, пра якую мы размаўлялі тыдзень таму. І сёння мы прыгадаем самыя цікавыя моманты з гісторыі гэтага населенага пункта. У прыватнасці вы даведаецеся пра тое, якім жа чынам узнікла такая яго дастаткова незвычайная назва, паглядзіце на галоўную архітэктурную адметнасць вёскі, касцёл Узнясення Дзевы Марыі, які пакрысе будаваўся на працягу ўсяго 19 стагоддзя, а таксама пагаворым пра незвычайную чыгунку, адным з ключавых прыпынкаў якой і было Канстанцінава. Пра ўсё гэта, ды не толькі, у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Уласна, вёска Канстанцінава з'явілася на картах беларускіх земляў толькі ў другой палове 18 стагоддзя. Дагэтуль гэты населены пункт меў нашмат больш празаічную назву Слабодка. Падобных вёсак раскідана шмат па ўсёй Беларусі. І, як правіла, паходжанне падобных назваў збольшага падобнае і адносяцца яшчэ да перыяду Вялікага княства Літоўскага. У тыя часы шчыльнасць насельніцтва была нашмат меншая, чым цяпер. Зямлі было дастаткова шмат, і не заўжды хапала людзей, каб яе цалкам асвоіць. Пабудаваць новую вёску з нуля, апрацаваць новы ўчастак зямлі, ды і проста ўладкавацца на новым месцы заўжды было справай цяжкай ды энергазатратнай. Вось і пайшоў такі звычай, паводле якога землеўладальнікі вызвалялі ад падаткаў ды павіннасцяў на пэўны тэрмін тых сялян, якія пагаджаліся ісці асвойваць новыя тэрыторыі. У выніку ўзнікалі паселішчы, якія атрымлівалі назвы Слабод альбо Слабодак. Падобных назваў вельмі шмат на беларускай зямлі, але вось менавіта гэты населены пункт вылучыўся з агульнага шэрагу і ў другой палове 18 стагоддзя стаў вядомы як Канстанцінава. Гэта адбылося дзякуючы яго колішняму ўладальніку, палкоўніку войска Рэчы Паспалітай Канстанціну Хамінскаму. Увогуле, прадстаўнікі рода Хамінскіх зрабілі дастаткова шмат для Нарачанскага краю. Так, Наполеон Хамінскі стаяў ля вытокаў сядзібаў Камарова, ну а яго родзіч Канстанцін стаў фундатарам касцёлаў Канстанцінава. Пачыналася ўсё ў 1769 годзе з невялікай драўлянай каплічкі на гэтым месцы. Крыху пазней, у 1782 годзе, тут быў пабудаваны драўляны касцёл. Але ўсё, што рабіў пан Хамінскі, пайшло попелам у адзін цудоўны дзень. І дзень той стаў чорным для ўсіх жыхароў Канстанцінава. Падчас вайны 1812 года жаўнеры Наполеона спалілі ўшчэнт як касцёл, так і саму вёску. Пасля вайны аднавіць касцёл спрабаваў новы ўладальнік маёнтка Францішак Пашкевіч. Ён нават пачаў будаваць буйны каменны храм, але памёр, так і не скончыўшы сваю справу. На працягу дзесяцігоддзяў касцёл стаяў недабудаваны, але ў яго будынак прыходзілі людзі, маліліся і нават праводзілі набажэнствы. Гэта вялося насуперак урадавай палітыцы расійскай імперыі, якая пасля паўстання Кастуся Каліноўскага да каталікоў адносілася, мякка кажучы, халодна. Так ці інакш, але новае жыццё касцёл набыў у 1896 годзе, калі дбаннямі графа Віктара Старжынскага і аднаго з нашчадкаў Канстанціна Хамінскага Аляксандра тут быў пабудаваны вось гэты прыгожы неакласічны будынак, які ў наш час упрыгожвае самы цэнтр Канстанцінава.
У наш час Константинова дастаткова аддаленая ад буйных транспартных артэрый, але быў у гісторыі вёскі перыяд, калі яна была паўнавартаснай чыгуначнай станцыяй. Усё пачалося ў далёкім 1915 годзе. Ішла Першая сусветная вайна. У верасні войскі расійскай імперыі з цяжкасцю здолелі спыніць немцаў пасля свянцянскага прарыву. Лінія фронту адносна стабілізавалася, і яе частка праходзіла ў раёне Нарачы. Немцы пачалі тут усталёўвацца, ды будаваць абарончае ўмацаванне. Прычым падышлі да працэсу з тыповай для сябе педантычнасцю. Відаць, яны цудоўна ўсведамлялі, што вайна набыла пазіцыйны характар, і ім давядзецца тут застацца надоўга. Таму ад Лынтупаў да Кабыльніка, цяпер гэта гарадскі пасёлак Нарач, яны працягнулі вузкакалейную чыгунку, адным з ключавых вузлоў якой і было Константинова. Ад яго ішло 11-кіламетровае асобнае адгальнаванне ў накірунку Шэметава, куды, дарэчы, мы завітаем роўна праз тыдзень. Чыгунка была пракладзеная па апошнім слове тэхнікі. Нават рэйкі на ёй былі не абы-якія, а са сталі з заводаў Крупа. Па гэтай вузкакалейцы немцы перавозілі снарады, боепрыпасы, харчаванне, медыкаменты на перадавую, а таксама і папаўненне ў франтавыя часткі. Пасля вайны заходняя Беларусь знаходзілася ў складзе Польшчы. Палякі спачатку сумняваліся ў мэтазгоднасці гэтай чыгункі. І нават у 1924 годзе яе зачынілі, але потым перадумалі, а ў 1937 годзе нават працягнулі яе на цэлых 4 кіламетры ад Кабыльніка да Купы. У савецкі час яна функцыянавала да 1963 года, пакуль мясцовая адміністрацыя не вырашыла, што грузы больш рэнтабельна дастаўляць аўтатранспартам. Большая частка вузкакалейкі была разабраная, але і дагэтуль у Нарачанскім краі можна адшукаць яе сляды. І тут мы скончым чарговы эпізод з нашых вандровак па Нарачанскім краі. Далей мы накіруемся ў вёску Шэметава, ну і справаздачу адтуль чакайце роўна праз тыдзень. А зараз надышоў час развітвацца. Сёння разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Мяркую, з папярэдніх выпускаў вы ўжо добра запомнілі, што трэба рабіць, калі вам спадабалася гэтае відэа. Так што сёння алгарытм дзеянняў паўтараць не буду, а проста скажу: да наступнай сустрэчы!